Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як вы бачыце, у нас сёння просто зорны пул экспертаў і гасцей у студыі сабраўся. Ну, фігуральна ў дадзеным выпадку ў студыі, таму што, на жаль, спадар Александр Фридман, якога мы з радасцю вітаем у нашым эфіры, сёння не ў варшаўскай нашай студыі, але тым не менш. Вітаю, спадар Александр. Вітаю, спадар Зміцер. Добрый дзень. Мы вырашылі акурат таки падгадаць нашу сустрэчу ці наадварот, под нашу сустрэчу чарговую в эфіры вырашыў падгадаць сваю інаўгурацыю Дональд Трамп. Пакуль яшчэ працэс не пачаўся, ён, здаецца, пачнецца дзесьці праз 1,5 гадзіны прыблізна такім чынам. Але вот мы про гэта пагаворым, але можа быць трошечку у такую у невялічкую гісторыю так звернемся, ну як у невялічкую там тыдзень, 2-3 таму, калі раптоўна у мільярдэра Ілона Маска выявіліся такія здольнасці як эксперта, знаўца па еўрапейскай палітыцы, і ён пайшоў па ўсіх фактычна еўрапейскіх цэнтрах прыняцця рашэння, як любіць казаць расійская прапаганда, даючы свае парады, як ім трэба дзейнічаць, што рабіць, што казаць, камусьці выказваў сваю падтрымку, камусьці не. Як у Еўропе на гэта адрэагавалі, і ведаючы, што Маск атрымае, ну ўжо так прэзентавалі, пасаду у новай адміністрацыі прэзідэнта Трампа, чаго чакаць ад Маска далей? Рэакцыя ў Еўропе, асабліва ў заходняй Еўропе, яна была досыць нервовая, таму што, ну, па-першае, гэтага не чакалі. Там вядома, што розныя былі выказванні ў Маска і раней, але ж тое, што ён будзе так агрэсіўна ўмешвацца ва ўнутраныя справы, даваць рэкамендацыі, падтрымліваць нейкія палітычныя сілы, вось, ну, гэтага не чакалі. Гэта відавочна стала нечаканасцю і вялікім расчараваннем. Таму пакуль ідуць нейкія заявы, канешне, они ўжо ідуць з боку еўрапейскіх палітыкаў, асабліва з боку таго ж брытанскага прэм'ера Стармера, но ён мусіць рэагаваць, бо Маск зараз сканцэнтраваўся на ім. Ёсць рэакцыя ў Германіі, яны ўсё больш і больш жорсткія, але пакуль яшчэ ўсё ж такі, ну, стрымліваюцца, бо ёсць такая надзея, ну, можа там нешта такое адбылося, можа гэта ўсё сыдзе праз пэўны перыяд, і Маск перастане сябе так паводзіць, тым больш, што вось зараз прыступае да працы новая адміністрацыя, можа у Маска будуць іншыя справы, а не еўрапейскія выбары. Ну, пажывем, пабачым. Тут жа справа сапраўды, яна вельмі сур'ёзная. У Маска асаблівая пазіцыя сярод іншых тэхнічных мільярдэраў, якія супрацоўнічаюць з Трампам. Гэта же не гісторыя таго ж Цукерберга і не гісторыя Безоса з Амазона, вось, якія, так бы мовіць, зараз далучыліся да кампаніі Трампа, ускокнулі, так бы мовіць, у трампаўскі цягнік і змяняюць, напрыклад, правіла гульні той же канцэрн Мета, які належыць Цукербергу. Гісторыя з Маскам іншая. Ён падтрымлівае Трампа ўжо з самага пачатку гэтай кампаніі. Ён, дарэчы, яго не заўсёды падтрымліваў. На мінулых выбарах Маск быў, дарэчы, на баку Байдена. Зараз ён стаў падтрымліваць рэспубліканцаў, яго пазіцыі шмат у чым змяніліся. І яго блізасць да Трампа, яна зусім іншая. То бок Цукерберг, Безос, і яны нават і марыць не могуць пра такую блізасць да Трампа, якая ёсць у Маска. Ну, мне падаецца перабольшваннем гэтай заявы, што ён там амаль сябра сям'і альбо член сям'і. Гэта, канешне, не так, але ўсё ж такі яны шмат часу праводзяць разам, і відавочна, што Трамп ім захапляецца. Нават амерыканскія дэмакраты кажуць, што сапраўдным прэзідэнтам Злучаных Штатаў на наступны тэрмін стане Ілон Маск. Тут, канешне, ёсць свая асаблівасць, і можа гэта набліжае яшчэ дадаткова Маска да Трампа, паколькі Маск не нарадзіўся ў Злучаных Штатах, ён нарадзіўся ў паўднёвай Афрыцы, і то бок, сыходзячы з сённяшняй амерыканскай канстытуцыі, ён не можа прэтэндаваць на пасаду прэзідэнта Злучаных Штатаў, в прынцыпе. Але ягоны ўплыў, ён досыць моцны. І гэта ўплыў на Трампа відавочны, акрамя таго, тут яшчэ і пытанне з сацыяльнымі сеткамі.
Так, сацыяльная сетка X, якая належыць Маску, яна паступова страчвае сваю папулярнасць, прынамсі ў Еўропе, але ўсё ж таки гэта досыць важны фактор. Зараз ідзе гаворка, но пакуль мне падаецца, што гэта ўсё ж таки чуткі і застанецца чуткамі, што Маск можа нават набыць TikTok альбо тую частку тыктока ў злучаных штатах, і гэта толькі падвысіць яго папулярнасць. Так што Маск ён будзе такім вельмі важным палітычным фактарам у бліжэйшыя часы. Што тычыцца стратэгіі Маска, то тут ёсць таксама пытанні. Калі так ужо агульна казаць, ёсць два разважанні ідуць у двух накірунках. Першы про тое, што Маск гэта чалавек, я вось думаю, як бы гэта так канкрэтна дыпламатычна аформіць, скажем так, чалавек з праблемамі псіхалагічнага характара. Імпульсіўны чалавек, які рэагуе досыць спантанна, і вось некаторыя ўспрымаюць яго менавіта так, асабліва вербальныя напады на еўрапейскіх кіраўнікоў. Есть і іншая пазіцыя, што гэта стратегія, што так Еўропа разглядаецца як магчымы партнёр, але гэтага партнёра трэба яшчэ аслабіць, паказаць гэтаму партнёру месца, прывесці да ўлады тых людзей, якія будуць больш уважліва прыслухоўвацца да пазіцый Злучаных Штатаў. Ці гэта сапраўды так, ці будуць напады з боку Маска магістральнай лініі еўрапейскай палітыкі Злучаных Штатаў у наступным час, пабачым пасля інаўгурацыі. Нельга таксама выключаць, што і калі-небудзь яны і будзе у них і пагоршацца адносіны, можа і Маск свае уплывовыя пазіцыі страціць. Трамп ён такі чалавек досыць імпульсіўны, як мы ведаем. Давайте мы да інаўгурацыі, да Трампа і да, можа быць, будучай знешняй найперш палітыкі ЗША под кіраўніцтвам Трампа вернемся яшчэ трошку пазней. Зараз застанемся у еўрапейскай частцы і у працяг дзеянняў і праявы сімпатыяў Маска у дачыненні да еўрапейскіх партый, правых, ультраправых, папулісцкіх, такое адчуванне, што увага да іх Маска подвысила рэйтынгі таких партый. С аднаго боку, ці сапраўды гэта так, з другога боку, ўсё ж таки, я так разумею, гэтыя партыі, якія падтрымлівае Маск, яны выступаюць за скарачэнне дапамогі ваеннай Украіне, за нейкае там паразуменне з Пуціным, з Расіяй, ну і гэтак далей, і гэтак далей. І, можа быць, у разліку на сімпатыі выбаршчыкаў ці тых, хто стаіць за гэтымі партыямі, ці з боку гэтых партый выкліканы вось тое, што Шольц заблакаваў чарговую транш дапамогі на 3 мільярда, здаецца, еўра Украіне. Там насамрэч сітуацыя такая вельмі складаная. Сапраўды, вы маеце рацыю. Маск падтрымлівае тыя партыі, якія выступаюць з рэзкай крытыкай Еўрапейскага Саюза і ўвогуле вельмі крытычна ставяцца да глыбокай інтэграцыі ў Еўразвязе. Гэта сапраўды тая ж, вось сёння на сённяшні дзень гэта фаварыт Маска, нямецкая партыя, альтэрнатыва для Германіі. Я б усё ж таки не звязваў паспяховыя лічбы гэтай партыі ў апытаннях вось з персонай Маска. Тут справа ў тым, што калі паглядзець на таго ж Трампа і на Маска, іх нельга так ужо назваць досыць папулярнымі людзьмі у Еўропе альбо ў прыватнасці ў Германіі. Ну, Трамп, ён відавочна, ён абсалютна непапулярны, ну і таксама людзей, якія прыязна ставяцца да Маска, гэта ўсё ж таки меншасць. Але ў Маска ёсць магчымасці, у Маска ёсць сацыяльная сетка, праз якую ён можа уплываць. То бок Маск гэта уплывовы чалавек. І тут ёсць, канешне, варыянты, што ў пэўным сэнсе ягоная падтрымка можа мець і пазітыўныя вынікі для той же альтэрнатывы для Германіі. Але я думаю, што яе паспяховыя лічбы, якія яна зараз мае, звязаны перш за ўсё не з Маскам і з ягонай падтрымкай, і нават не з пэўнымі сімпатыямі ў бок Расіі, бо гэтая партыя выступае супраць паставак зброі Украіне, яна выступае за тое, каб расійскі газ ізноў пайшоў праз Nord Stream.
у Германію. Так, гэтыя моманты ёсць, але яны мне не падаюцца галоўнымі. Галоўным з'яўляецца расчараванне, якое відавочнае, расчараванне значнай колькасці нямецкага насельніцтва традыцыйнымі палітычнымі партыямі і незадаволенасць сваёй сітуацыі. Прычым гэтая незадаволенасць мае там і аб'ектыўны характар, распораз яна мае суб'ектыўны характар, калі людзям просто не задаволены тым, што адбываецца, але не могуць нават патлумачыць, што ім ужо так не падабаецца. Так ці інакш гэтыя тэндэнцыі яны прысутнічаюць. У альтэрнатывы для Германіі зараз добрыя пазіцыі, яна ідзе ў пытаннях на ўзроўні 21-22%. Тэндэнцыя добрая, яны могуць павялічыць, мяне прыклад прыватнасці не здзівіць, калі вынік можа нават будзе 25%, а можа нават і больш, то бок тэндэнцыі для них добрыя. Але што гэта прынясе гэтай партыі? Добрыя пазіцыі ў наступным Бундестагу, але удзельнічаць ва ўрадзе гэтая партыя відавочна не будзе, ніхто не будзе заключаць з гэтай партыяй кааліцыю. Калі паглядзець увогуле вось спецыфічныя нямецкія выбары, якія адбудуцца ў лютым, то зараз сацыёлагі, якія займаюцца выбарамі, назіраюць тэндэнцыю, якой у гісторыі нямецкіх выбараў яшчэ ніколі не было. Звычайна, чым менш часу застаецца перад выбарамі, ну я маю на ўвазе не тое, што будзе праходзіць на гэтым тыдні ў Беларусі, у двукосе выбары, сапраўдныя выбары. Чым менш часу застаецца да выбараў, тым менш людзей, якія не вызначыліся. Гэта такая звычайная тэндэнцыя. Зараз у Германіі назіраецца нешта зусім адваротнае. Чым бліжэй выбары, тым больш людзей, якія не вызначыліся. На дадзены момант гэта прыкладна 30%. І ёсць сур'ёзная верагоднасць, што з гэтых 30% тых, хто яшчэ не вызначыўся, значная колькасць сапраўды можа аддаць у выніку галасы альтэрнатывы для Германіі. То бок прагнозы, якія былі на пачатку года, максімум паталок для гэтай партыі 25%, ну зараз можа так стацца, што тэндэнцыя можа пайсці ў накірунку 30%. Ну ёсць нават ёсць прагназісты алармісцкага кшталту, якія нават не выключаюць, што альтэрнатыва для Германіі увогуле зойме першае месца на гэтых выбарах і абыдзе хрысціянскіх дэмакратаў. Ну, мне гэта падаецца малаверагодным, усё ж таки зараз адрыў ён досыць сур'ёзны, пры недзе 8-9%, і я не думаю, што альтэрнатыва для Германіі зможа столькі галасоў заваяваць. Але тэндэнцыя, канешне, сур'ёзная, і гэта мы бачым неспрыяльная і сур'ёзная тэндэнцыя, гэта мы бачым не толькі ў Германіі, гэта мы бачым у іншых еўрапейскіх краінах. Вось у Аўстрыі выглядае так, што правыя экстрэмісты зоймуць пасаду канцлера. А гэта зусім ужо іншы ўзровень. Канцлер у Аўстрыі гэта кіраўнік ураду. Вот гэтая сітуацыя паміж Шольцам і Бербок. Пра што яна сведчыць? Тут справа, да, сапраўды, гэта вельмі важнае пытанне з нямецкімі сацыял-дэмакратамі. Гэта гісторыя цалкам звязаная з выбарамі. Шольц разумее, што ў сённяшнім кантэксце выступаць адкрыта за дапамогу Украіне і нават за павелічэнне дапамогі Украіны, гэта для яго далёка не самае лепшае. Гэта звязана з электаратам ягонай партыі. Пазіцыі сацыял-дэмакратаў зараз вельмі дрэнныя. Яны ідуць на трэцім месцы з 16-15%. І тут пытанне ўжо не пра тое, каб падняцца на другую пазіцыю. Гэта хутчэй за ўсё не атрымаецца, но гэта сцэнарый такі досыць фантастычны, сацыял-дэмакраты, якія выходзяць нават на другое месца. Тут хутчэй гаворка пра тое, каб не прайграць трэцяе месца зялёным. І вось што тычыцца электарату зялёных і электарату сацыял-дэмакратаў, гэта партыі, якія традыцыйна супрацоўнічаюць, якія звычайна, гэта для сацыял-дэмакратаў галоўныя партнёры звычайна гэта зялёныя і наадварот. Но у стаўленні да вайны і да падтрымкі Украіны ёсць сур'ёзная розніца. Электарат зялёных гэта людзі, якія выступаюць за падтрымку Украіны, за тое, каб даць Украіне як мага больш. І эканамічна, і ў ваенным сэнсе. То бок, чым больш прапановвае Бербок альбо віцэ-канцлер Хабек, чым больш яны прапановваюць для
Украіны, тым гэта лепш падыходзіць электарату гэтай партыі. Гэта важна. Што тычыцца сацыял-дэмакратаў, то электарат сацыял-дэмакратаў гэта куды больш людзей у сталым узросце, і тым ліку людзей, якія прыхільны да старой сацыял-дэмакратычнай прыхільнай традыцыі ў адносінах да Савецкага Саюзу і да Расіі. Гэта традыцыя Віллі Бранта. Гэта традыцыя збліжэння праз гандаль. Выбудоўваем эканамічныя стасункі паступова з Савецкім Саюзам, і будуць пазітыўныя змены ў гэтай краіне. Вось тыя людзі, якія лічаць, што з Расіі трэба падтрымліваць больш-менш добрыя стасункі, і калі мы з імі дыялог, калі мы з імі гандлюем, калі мы з імі размаўляем, там могуць быць тэндэнцыі ў лепшы накірунак. І да таго яшчэ сацыял-дэмакраты гэта традыцыйна пацыфісцкая партыя. Многія прыхільнікі сацыял-дэмакратаў, асабліва ў сталым узросце, у іх вельмі складанае стаўленне да вайны ва ўкраіне. У іх ёсць асабліва вялікія страхі перад вайной з Расіяй, і яны імкнуцца зрабіць усё, каб расійскага мядзведзя, назовем гэта так, каб з ім асцярожна сябе паводзіць, каб не было дадатковых праблемаў. І вось гэтым электаратам, калі ты хочаш гэты электарат мабілізаваць, а яшчэ і адняць галасы, напрыклад, у тых жа левых папулістаў з Саюза Сары Вагенкнехт, якія выступаюць і супраць паставак Украіне зброі, і за цеснае супрацоўніцтва з Расіяй, і за мірныя перамовы адразу, без усялякіх папярэдніх умоваў. Калі ты імкнешся заваяваць галасы вось людзей, якія настроены такім чынам, ты мусіш весці сябе так асцярожна ў адносінах да Украіны. Таму і Бербок падтрымлівае актыўна Украіну, бо гэта яе погляды, і яна ведае, што гэта не пашкодзіць зялёным у выбарчай кампаніі, а Шольц робіць наадварот. Бо для яго зараз важна атрымаць галасы тых, хаця б паспрабаваць атрымаць галасы тых, хто выступае за мірныя перамовы, выступае супраць ваеннай падтрымкі Украіны. Да тэмы вайны мы яшчэ вернемся. Зараз я вас ізноўку вярну тут адным пытаннем ўсё ж таки не тое што да інаўгурацыі, а да чаканняў, што ж ўсё ж таки можа зробіць хутчэй за ўсё, карацей кажучы, якія чаканні на знешнепалітычным такім попрышчы ад Трампа. Учора выступаючы перад сваімі прыхільнікамі ў Вашынгтоне, ён там шмат розных абяцанняў, там таких гучных заяваў зрабіў, і калі казаць пра менавіта мірны працэс урэгулявання вайны ва ўкраіне, там ізноўку было я зраблю, я там дамагуся, я тут дам адразу на другі дзень, каб там з Пуціным мне там арганізавалі тэлефонную размову. У той жа час яго дарацца па нацбяспецы кажа ўжо пра там як мінімум 6 месяцаў для неабходнасці нейкага там мірнага дасягнення. Што вам бачыцца, якія будуць зробленыя крокі ў гэтым накірунку, ці можа быць там наткнуўшыся на можа слабае жаданне знайсці паразуменне з боку Крамля, ён і забудзецца на этую праблему і пойдзе там вырашаць пытанні з Грэнландыяй, там з Кітаем, яшчэ якія там з мігрантамі? Кітай там, безумоўна, канешне, прыярытэт нумар 1. Гэта галоўны ў міжнародных адносінах для Трампа, і былі ж нават паведамленні, калі не памыляюся, гэта был Wall Street Journal, пра тое, што ён нават збіраецца ў першыя 100 дзён свайго кіравання накіравацца ў Кітай. І тое, што зараз адбываецца, мне падаецца, з кіраўніком кітайскай дэлегацыі на інаўгурацыі Трампа не сустракаўся, затое з ім сустракаўся Маск. То бок гэта яшчэ раз падкрэслівае, наколькі важныя стасункі з Кітаем для Злучаных Штатаў, і што вось гэта будзе галоўная лінія. Што тычыцца Украіны, усяго звязанага з Украінай, якую вагу гэтая тэма зараз мае для Трампа, мы зможам сёння пабачыць. Калі ў сённяшняй прамове, інаўгурацыйнай прамове Трампа нешта будзе на украінскую тэму, альбо будуць нейкія абяцанні, тады можна будзе сказаць так, вось гэта для іх
прыярытэтная тэма. Не выключана, што тэма вайны ва ўкраіне ўвогуле не патрапіць у гэтую прамову Трампа, так што засталося чакаць не так ужо шмат, хутка побачым. Усё ж таки я сыходжу з таго, што спробы з амерыканскага боку будуць ісці, і яны прыкладна зразумелыя, як можа выглядаць сделка наконт Украіны. Гэта пытанне НАТО, якое выносіцца за дужкі, то бок не ведаю, там будуць даваць нейкія абяцанні наконт членства і альбо не членства Украіны ў НАТО, але гэтае пытанне яно ўсё роўна такое не галоўнае на дадзены момант, бо у НАТО у сувязі з Трампом будуць свае праблемы. Мы будзем бліжэйшым часам назіраць вось гэтую дыскусію пра тое, ці застануцца Злучаныя Штаты ў НАТО, ці можа яны іх пакінуць. А калі сапраўды будуць працэсы ў накірунку развалу НАТО, ну дык і вага і значэнне НАТО для Украіны безумоўна знізіцца. То бок пытанне НАТО, далейшае пытанне гэта межаў, тут усё досыць зразумела. Амерыканцы будуць настойваць на тым, што павінна захавацца мяжа вось па сённяшняй лініі фронту, але гэта не азначае нейкага прызнання. Ніхто, вось Пуціну і Лукашенку, дарэчы, таксама, але перш за ўсё Пуціну, яму патрэбна прызнанне. Гэта ў прынцыпе тая ж пазіцыя, што і была ў Савецкага Саюзу пасля другой сусветнай вайны. Для Савецкага Саюза было прынцыпова важна, каб Захад канчаткова прызнаў межы, якія сфармаваліся пасля вайны. Ну, гісторыя вядомая, там з гэтым былі сур'ёзныя праблемы. Зараз Пуцін хоча, каб Захад і Украіна прызналі тыя межы, якія ён стварыў. Но гэтага відавочна не будзе. Гэтыя межы, новыя межы, якія па факту існуюць, тэрыторыі, якія кантралюе Расійская Федэрацыя, гэта Украінай прызнана не будзе. І гэта хутчэй за ўсё, я спадзяюся, што гэта не будзе прызнана і Захадам. Но што тычыцца Еўропы, то Еўропа відавочна гэтыя межы не прызнае. Што тычыцца Злучаных Штатаў, спадзяюся, што ўсё ж такі Трамп не пойдзе на гэты крок. Наступнае пытанне, і тут пазіцыя амерыканцаў яна відавочная, каб гэты мір захаваўся пасля спынення баявых дзеянняў, калі да гэтага дойдзе справа, туды павінны зайсці міратворцы. Еўрапейскія міратворцы або іншыя міратворцы. Гэта ўсё тое, што ў прынцыпе, я думаю, станоўча бы ўспрыняла Украіна, але для Расіі гэта абсалютна не падыходзіць. Бо што гэта будзе азначаць для Расіі гэтыя умовы? Што сваіх мэтаў яны не рэалізавалі, яны не далучылі ўсё, што яны жадалі далучыць, яны не здолелі змяніць уладу ва Украіне, а ўвод міратворцаў будзе азначаць тое, што далей ім прасоўвацца будзе цяжка. Бо калі яны паспрабуюць яшчэ раз гэта калісьці зрабіць, гэта ўжо будзе вайна зусім іншага ўзроўня. То бок умовы, пра які ідзе гаворка, яны непрыгожыя, яны дрэнныя, тут трэба казаць адкрыта для Украіны. Украіна страчвае на непэўны час кантроль над вельмі значнай часткай сваіх тэрыторыяў. Магчыма, гэта 3 гады, магчыма, гэта 5 гадоў, магчыма, гэта да смерці Владзіміра Пуціна, якая можа адбыцца, хто яго ведае. Магчыма, гэта і 20 гадоў, і іншае. Усё гэта адкрытыя пытанні. Дарэчы, адкрытыя, але ёсць таксама прыклад з постсавецкай прасторы. Прыклад Нагорнага Карабаха і прэзідэнта Аліева. Хто сябе мог уявіць насамрэч там на пачатку нулявых гадоў ці напрыканцы 90-х гадоў, альбо нават у сярэдзіне нулявых гадоў, што Нагорны Карабах пасля ўсяго таго, што адбылося, сапраўды вернецца пад поўны кантроль Азербайджана. Сёння гэта факт. То бок Аліеў вярнуў Нагорны Карабах амаль праз 3 дзесяцігоддзі, якія Азербайджан гэтую тэрыторыю не кантраляваў. Канешне, у выпадку Украіны і Расіі гэта іншая сітуацыя, але ж мы не ведаем, як будуць развівацца падзеі бліжэйшымі дзесяцігоддзямі. То бок для Украіны гэта сумна, гэта непрыемна, але з гістарычнай перспектывы, калі уявіць сябе, што украінская дзяржава вытрымала, захавалася, працягвае сваё існаванне, гэта, безумоўна, крок наперад. А вось што тычыцца Пуціна, і тут яму прыйдзецца прыняць досыць цяжкае рашэнне. Гэтыя умовы, якія высоўваюць, гэта, канешне, хаця б нешта,
Я не тое, што Расія нічога не атрымлівае. Канешне, тэрыторыя застаецца пад кантролем украінская, але ў астатнім тыя мэты, якія высоўваліся, а мэта фактычна, як бы яны там не называлі, дэнацыфікацыя і іншыя гэтыя пустыя словы, мэта Расіі знішчэнне украінскай незалежнай дзяржавы. Мэта не дасягнута. І тыя умовы, якія могуць быць створаны, яны зробяць гэтую мэту недасягальнай. Прынамсі, у кароткатэрміновай і ў сярэднетэрміновай перспектыве. А іншых перспектываў у Пуціна, якому 72 гады, у яго няма іншых перспектываў. Гэта не той чалавек, які можа заглянуць у будучыню. Так што, калі будуць абмяркоўвацца гэтыя умовы, галоўная дылема будзе не для Украіны. Дылема будзе для Расіі. Альбо сапраўды спыніцца і сказаць, вось гэта мы ўзялі і добра, на гэтым і застанемся, альбо працягваць ваяваць. Калі той кампраміс, які прапаноўвае Трамп, будзе адкінуты, ну тады Расія можа сутыкнуцца сапраўды сур'ёзнымі праблемамі і з боку амерыканцаў, дадатковая амерыканская падтрымка Украіны, але і з боку іншых партнёраў Расіі, таго ж Кітая. Паколькі Кітай зацікаўлены ў тым, каб гэтая вайна спынілася. У Кітая свае сугуба прыватныя эканамічныя інтарэсы, каб гэтая вайна спынілася. І калі Расіі будзе прапанаваны канкрэтны план спынення гэтай вайны, і Пуцін гэты план адвергне, ну ён можа атрымаць сур'ёзныя праблемы на кітайскім напрамку. Акрамя таго, і што тычыцца санкцыяў, у амерыканцаў ёсць яшчэ магчымасці зрабіць Пуціну досыць больна. Так што ў Пуціна гэтая дылема. З аднаго боку ён можа прасоўвацца павольна і надалей ва Ўкраіне, і ён бы, напэўна, хацеў бы яшчэ заваёўваць і заваёўваць. Але з другога боку ёсць сур'ёзныя выклікі, з якімі можа сутыкнуцца Расія, калі патрабаванні амерыканцаў не будуць прынятыя. Так што цяжкае выпрабаванне чакае Владзіміра Пуціна. Але нават калі Путин пойдзе на такое мирное пагадненне, то что будзе праз пэўны час? Я маю на увазе, что ось мы з вами абмяркоўвалі, глядзелі гэты аналіз, які зрабіў украінскі военны аналітык Александр Коваленко, які пралічыў, колькі і чаго Россия зможа зрабіць у военным накірунку, вырабіць, мадэрнізаваць і гэтак далей за нават год перамір'я. І потым было пастаўлена пытанне. Я разумею, яно троху такое маніпулятыўнае, што а куды будуць скіраваныя гэтыя ўзбраенні, але ведаючы пра планы там ударыць по Варшаве, дайсці до Берліна, помыть боты российского солдата на узбярэжжы Португалии, у океан окунуть, там я уже не кажу про краіны Балты и гэтак далей. Ну, как бы сапраўды ёсць перасцярогі, что чаго чакаць ад гэтых дзядоў, якіх там поехала невядома што і куды. То есть Европа пролічвае такі варыянт? Безумоўна, канешне, таму і называюцца заўсёды, калі паглядзець на сур'ёзныя разважанні, там заўсёды сур'ёзных аналітыкаў, экспертаў, там заўсёды гаворка ідзе, палітыкаў таксама, гаворка ідзе пра 29-30 год, што вось калі расійская военная эканоміка будзе развівацца так і далей, то у пэўны момант узнікне пытанне, а што з гэтым рабіць? І там могуць пачацца войны зусім іншай якасці. Ну, такая логіка стварэння военной эканомікі. Калі мы паглядзім на гісторыю той же Еўропы, што адбывалася, калі пэўны рэжым пераводзіў сваю эканоміку на военныя рэльсы. Ну, звычайным вынікам была вайна. Ну, калі ты адбудаваў военную эканоміку, і ты ведаеш, што калі ты будзеш яе зараз перапрацоўваць, пераходзіць з военной эканомікі на грамадзянскую эканоміку, ну, у тебе адразу ўзнікнуць эканамічныя праблемы. Ну, так развіваецца эканоміка. А Путін баіцца
эканамічных праблемаў, ён баится пагаршэння сітуацыі. Так што ён шмат у чым стаў сам закладнікам сваіх рашэнняў. Калі яны ў 22 годзе прымалі гэтае рашэнне аб нападзе на Украіну, у них ужо да гэтага моманта, канешне, яны выдаткоўвалі велізарныя грошы на вайну, на ўзбраенне. Гэта ў іх все было і до 22 году. Але пасля 22 году гэта выйшла на зусім новы ўзровень. На зусім новы ўзровень, якасна новы ўзровень. Яны вымушаны гэта былі зрабіць, бо яны былі спачатку упэўнены, што яны там сапраўды праз 3 дні, праз 2 тыдні яны будуць у Кіеве, і Украіна пасыплецца, і не будзе ніякага супраціўлення. Яны памыліліся. Таму яны і стварылі гэтую ваенную эканоміку. Часткай гэтай расійскай ваеннай эканомікі, безумоўна, з'яўляецца таксама і беларуская эканоміка. Зараз Пуціну і трэба будзе і прымаць у гэтай сувязі рашэнне. Калі ўсё ж такі ты не працуеш на вайну, а нейкае там замірэнне знойдзена, ты павінен пазбаўляцца хаця б ад нейкіх рысаў гэтай ваеннай эканомікі. Калі не, ну так ты толькі адзін шлях, калі ты вырабляеш гэтыя танкі, зброю і ўсё астатняе, гэта ж толькі пытанне часу, калі гэта будзе выкарыстана. Так што я хутчэй схільны да погляду тых, хто лічыць, што Пуцін сёння закладнік сітуацыі і што ён ужо свой шлях абраў, і гэта шлях вайны супраць Еўропы, гэта шлях трэцяй сусветнай вайны. Але калі паслухаць ось вынікі расследавання, якое апублічылі учора Белпол, атрымліваецца, што і Лукашенко абраў свой шлях. Калі паглядзець вось пра тое, як вырабляецца зброя, якія планы там ёсць, выхад на там как бы поўную магутнасць там по вырабу гэтых боепрыпасаў 27 год. То есть яны ўжо канкрэтна ўпісаліся ў гэтую ваенную эканоміку расійскую, пралічылі гэтыя планы сумесна і сумесна как бы пагадзіліся там, абралі, як вы кажаце, свой шлях і гэты шлях на вайну і эскалацыю. Ну, Лукашенко, ён у гэтым сэнсе, ну, я б так сказаў, цынічны, руплівы гаспадар, які бачыць, вось ёсць рэальная магчымасць зарабіць добрыя грошы. Ёсць магчымасць упісацца. Ну, колькі такіх было розных шэрых схемаў, усяго чаго заўгодна за гэтыя гады панавання Лукашэнкі. Калі ён бачыць, вось ёсць такая цікавая магчымасць і можна зарабіць, ён заўсёды ў гэта ўпісваецца. А зараз такая магчымасць сапраўды ёсць. Ён для сябе пралічыў і пабачыў, можна стаць часткай гэтай расійскай эканомікі. Можна, з другого боку, тут пытанне такое, а калі б Расія палічыла патрэбным, яна б і без асаблівага жадання Лукашэнкі зрабіла Беларусь часткай расійскай эканомікі, ну і ваеннай эканомікі. Ну, я думаю, у гэтым выпадку беларускія ўлады сапраўды ў гэтым былі зацікаўлены, бо зараз ёсць магчымасці для пэўнага развіцця, ёсць магчымасць зарабіць грошы, ёсць магчымасць атрымаць інвестыцыі для новых інфраструктурных праектаў і ўсяго іншага, і Лукашенко вырашыў гэтым момантам скарыстацца. Тут нічога такога надзвычайнага няма. Што ж тычыцца ўжо такіх кардынальных рашэнняў па пытанням вайны і міра, дык Лукашенко ж ведае, што ён за гэтыя пытанні не адказвае. Гэтыя рашэнні ён не прымае, гэтыя рашэнні прымаюцца ў Маскве. Ён выкарыстоўвае сітуацыю. Ну так, давайте так бы мовіць, электаральных кампаній, але вось ужо сюды у гэты бок, і давайте, можа быць, адправілі некалькі дзён таму ўжо запрашэнне да УБДИПЧа БСЕ з Мінска, каб прыехалі назіральнікі. Ну, адказ чаканы. БДИПЧа БСЕ, як бы кажучы, губляючы па дарозе часткі туалета, не бяжыць, як толькі ім там далі адмашку і там паклікалі. Трэба гэта было рабіць раней, а не падчас ужо фактычна фінальнай стадыі кампаніі. Але назіральнікі ўсё ж таки будуць. І я зараз не пра назіральнікаў ручных, якія едуць там на фуршеты з боку СНД, там Еўразеса, там ці яшчэ адкуль. Еўропа,
таксама едуць прадстаўнікі, я так разумею, атрымалі запрашэнні і паедуць прадстаўнікі нейкай маргінальнай польскай партыі, Швейцарыя. Што гэта? Вот як вы ацэньваеце? Дарэчы, раю ўсім звярнуцца да тэлеграм-канала Александра Фрыдмана. Ён так больш аператыўна усе навіны такого кшталту у сябе там выкладае, аналізуе, іранізуе і жартуе, можа быць дзесьці сумна. Тым не менш, вы звярнулі увагу на тое, што вось акурат такія каларытная швейцарская дэлегацыя скіруецца назіраць. Пра што гэта сведчыць? Маўчу, вам слова. Ну да, давайте пачнем з АБСЕ. З АБСЕ тут усё цалкам зразумела. Ну, тыя людзі, якія працуюць над гэтымі выбарамі, той жа спадар Карпенка, і тыя і яго, і тыя, хто насамрэч, ад каго ён атрымлівае загады, яны ж усю гэтую працэдуру ведаюць з АБСЕ. Гэта не першыя выбары, далёка не першыя беларускія выбары, на якіх абмяркоўваецца пытанне замежных назіральнікаў. Яны зрабілі гэта адмыслова, бо яны ведаюць, што па крытэрыям АБСЕ трэба глядзець на тое, як ідзе падрыхтоўка. І гэта ўсё не вырашаецца ў апошні дзень. Калі яны пішуць справаздачу АБСЕ, гэта павінна быць справаздача пра ўвесь той працэс, які яны на працягу пэўнага часу назіралі. Такіх умоваў, такіх магчымасцяў няма, таму і гэтае запрашэнне прынята не было. Ну і ўсё адбылося як чакана. Мы яшчэ гэта, я думаю, пачуем шмат разоў ад дзяржаўнай прапаганды, мабыць, ад самого Лукашэнкі. Мы ж іх запрашалі. Вось, а яны нават не прыехалі. Вось такія яны дрэнныя. Они прыехалі таму, што вы іх і не запрасілі належным чынам. Калі б вы запрасілі іх належным чынам, яны прыехалі. Ну і вы, конечно, разумееце, што тыя выбары, як вы іх праводзіце, вы б атрымалі адпаведную справаздачу. Ну, Лукашэнку такая справаздача не патрэбна. Што ж тычыцца заходніх еўрапейцаў, увогуле еўрапейцаў, якіх запрашаюць, то гэта, конечно, такая досыць дзіўная сітуацыя. З аднаго боку, яны кажуць, што нам усё роўна, што яны там на захадзе кажуць, прызнаюць, яны не прызнаюць. Ну, калі вам усё роўна. Добра, у вас такі погляд, вас задавальняюць, там, не ведаю, назіральнікі з Туркменістану і Венесуэлы, ну, выдатна. Можна яшчэ кубінцаў, напрыклад, напэўна, і будуць кубінскія назіральнікі, расійскія назіральнікі. Добра, зразумелая пазіцыя. Дык навошта вам заходнія еўрапейцы? Навошта цягнуць там нейкіх маргіналаў з вельмі сумнеўнай рэпутацыяй заходняй Еўропе? Што гэта за такі комплекс непаўнавартасці? Ну, навошта вам патрэбна, чтобы, я не ведаю, нейкі абсалютна невядомы швейцарскі палітык з ультраправага накірунку выйшаў у эфіры канала, там, не ведаю, СТБ, ОНТ, БТ і сказаў, што у вас былі выдатныя выбары. На што вы марнуеце сродкі? Вы ж гэтых людзей запрашаеце. Яны ў Беларусь прыязджаюць. Усё за кошт беларускай дзяржавы, усё за кошт беларускіх падаткаабкладальнікаў. Дык што, няма на што аддаць грошы ў беларускім кантэксце, што трэба запрашаць там людзей з Берна, Цурыха і Базеля? Рытарычнае пытанне. Прычым тых, каго запрасілі, пра швейцарскі выпадак мы ведаем досыць шмат, паколькі былі публікацыі ў швейцарскай прэсе. Швейцарская прэса высветліла, што гэта за людзі, якія прыедуць. Ну, невялікая там дэлегацыя, ну, прыедуць 3 чалавекі. Прычым прыедуць там двое, якія раней прыязджалі. Яны прадстаўляюць швейцарскую народную партыю. Гэта правапапулісцкая партыя. Ну, досыць сур'ёзная партыя ў швейцарскім кантэксце. Гэта адна з сур'ёзных швейцарскіх партыяў, але гэтыя назіральнікі, ну, гэта палітыкі, якіх нават на рэгіянальным узроўні амаль ніхто не ведае. Ну, там будзе і каларытная фігура. Той чалавек, якога яны запрасілі, прычым швейцарскаму выданню «Блік» стала вядома, што запрашэнне прыйшло асабіста ад міністра замежных спраў Беларусі Максіма Рыжанкова. Гэта цікавая асоба. Гэтага чалавека завуць Эрык Вебер, калі я не памыляюся. Ён адзін з вядучых праварадыкальных палітыкаў Швейцарыі. Асноўная яго тэма – гэта змаганне з міграцыяй тымі людзьмі, якія імкнуцца атрымаць права застацца
застацца у Швейцарыі. Вось у яго рэпутацыя вельмі дрэнная. Ён у сваёй маладосці ён быў неанацыстам, і гэта вядомыя фактары. Гэта той чалавек, якому звычайна ў Швейцарыі сур'ёзныя палітыкі не будуць ціснуць руку. А ў Беларусі вырашылі яго запрасіць на выбары. Ён на гэтыя выбары ён прыбудзе. Я думаю, што і будзе на тэлебачанні, ўсё ж там магчымае будзе. Выглядае, канешне, досыць смешна, што ў Беларусь прыязджае такі чалавек, які змагаецца з міграцыяй і прыязджае менавіта туды, каб зацвердзіць перамогу таго чалавека, дзякуючы намаганням якога, я маю на ўвазе Лукашэнку, гэтая нелегальная міграцыя ідзе поўным чынам праз межы еўразвяза, у тым ліку і ў напрамку Швейцарыі. Для мяне ёсць пэўная інтрыга у магчымых назіральніках з Германіі. Тут, канешне, можна себе уявіць, што яны могуць запрасіць там зусім малавядомых асобаў, якіх яны і падтрымліваюць розным чынам. Для мяне такая пэўная інтрыга ў тым, ці будуць нейкія палітыкі з боку альтэрнатывы для Германіі. Думаю, што гэтым разам не будзе нікаго, бо ім няма нейкага сэнсу, каб сапсаваць сваю рэпутацыю паездкай да Лукашэнкі. Яны ж ведаюць, што калі яны будуць там у розных беларускіх, калі яны прыедуць у якасці назіральнікаў, дык гэта ўсё гэта ціха не пройдзе. Беларускаму дзяржаўнаму боку трэба гэтых людзей паказаць, трэба прадэманстраваць. Іх з'яўленне на беларускім тэлебачанні гэта частка вось усіх гэтых праектаў. А калі яны там з'явяцца, гэта пабачыць прэса, а значыцца і будуць адпаведныя публікацыі ў нямецкім друку. І гэта выглядае зусім дрэнна. Паехаць да Лукашэнкі, гэта нават горш, чым паехаць для Пуціна. Калі ты кажаш, ты паехаў да Пуціна, гэта яшчэ ты можаш яшчэ нейкім чынам патлумачыць. Ты паехаў, каб выбудаваць там стасункі, каб быў танны газ і іншае. А калі ты паехаў да Лукашэнкі, гэта зусім, навошта ты паехаў? Гэта ўжо нават і рацыянальна патлумачыць цяжка. Так што я думаю, што партыя альтэрнатыва для Германіі зробіць усё, каб прадстаўнікоў яе на выбарах на беларускіх выбарах так званых сярод назіральнікаў не было. Як вы адзначылі ў сябе ў тэлеграм-канале, на які я ўжо заклікаў усіх наших слухачоў і гледачоў подпісацца. Дарэчы, не забывайце на YouTube канал Еўрарада подпісацца, каб не пропусціць наши штотыднёвыя сустрэчы са спадаром Александром Фридманам. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расчэрвайце. Так вось, вы там, кажучы пра пачатак тыдня працоўнага для Лукашэнкі, адзначылі, што пачынаецца ён не вельмі весело с ситуации, якую вы назвали помста по-пхеньянски. Это вось у адказ на словы Лукашэнкі, якому шлюць з усіх бакоў запрашэнні на сустрэчы вышэйшага ўзроўню, у тым ліку з КНДР, з Пхеньяна. Так вось аказалася, што ніхто яму не шле ніякіх запрашэнняў, прынамсі з Карэйскай Народна-дэмакратычнай Рэспублікі, а наадварот Мінск 2 гады ўжо па словах вось прадстаўніка Пхеньяна дамагаецца такой сустрэчы, а яму как-то не рады асабліва і не хочуць з ім сустракацца. Так вось, гэтая сітуацыя атрымала працяг. Бліжэй да обеда стала вядома, што з'явілася інтэрв'ю Собчак і Азаронка. Я, конечно, хотел спытацца у вас, ці рызыкнули вы сваім психічным і ментальным здароўем, каб паглядзець гэтае інтэрв'ю. Але тым не менш, вось Хмара піша: паслухала інтэрв'ю Азаронка Собчак, непрыемнае інтэрв'ю для рэжыма. Запіс зроблены да лістапада, але выходзіць у панядзелак, а ў нядзелю выбары. Дзіўна. Ну і тут да, как бы, як это я уже чытаў такое, что прадстаўніца ці агентка ФСБ Собчак робіць інтэрв'ю з галоўным, так бы мовіць, прапагандыстам Лукашэнкі і выдае гэта вот, дзе размазвае і Азаронка, і прапаганду, і Лукашэнку, і яго выбары напярэдадні гэтай дня галасавання. Супадзенне, як кажуць прапагандысты. Што вы скажаце па абодвух гэтых сітуацыях?
Думаю, не супадзенне. Давайте пачнем, напэўна, з Сабчак і Азаронка, а потым да больш цікавай тэмы паўночна-карэйскай. Я гэтае інтэрв'ю Сабчак, Азаронка Сабчак не глядзеў і, шчыра кажучы, глядзець не збіраюся. Там, напэўна, ёсць пэўныя смешныя моманты. Я вось праглядаў тое, што там апісваецца, но па шчырасці, ну, мне цяжка заставіць сябе 2 гадзіны, калі я не памыляюсь, яна ідзе 2 гадзіны свайго жыцця аддаць на Сабчак і на Азаронка, да тых людзей, да якіх я, скажем так, стаўлюся не самым найлепшым чынам, і пра якіх мне, в прынцыпе, ўсё вядома. Канешне, там ёсць больш інтэлектуальная асоба Сабчак, чым Азаронак, но Азаронка таксама ёсць пэўныя пазітыўныя якасці у адрозненнях ад Сабчак. Все ж таки у Азаронка ёсць пэўная сістэма поглядаў, яна, канешне, такая вельмі спецыфічная і абсалютна непрыемная, але яго цяжка назваць апартуністам. А вось Сабчак — это такі сапраўдны апартунізм, калі чалавек уладкоўваецца пад сітуацыю, мяняе свае погляды і іншае. То бок гэтыя людзі, яны асабліва не цікавыя. Навошта Сабчак патрэбны Азаронак? Ну, тут же трэба паглядзець, якая ў Сабчак аўдыторыя. Аўдыторыя Сабчак — это людзі, якія жывуць у вялікіх расійскіх гарадах пераважна. Тая ж Москва, Санкт-Петербург і гэтак далей. Стаўленне аўдыторыі Сабчак, ды і самой Сабчак да такога чалавека, як Азаронак, гэта такая пагарда. Ну, я вось, можа, нават такія моцныя рэчы скажу, не моцныя ў сэнсе непрыемныя для Азаронка, але, думаю, ён сцерпіць, для яго гэта прывычна. Азаронак для Сабчак — гэта такога шталту, ну, калгасны фрык, назовем гэта так. Чалавек, які, ну, зусім з іншай планеты. Ну, гэта такое нешта такое фантастычнае. Ну, вось гэта з'ездзіць да Азаронка і паразмаўляць з Азаронкам, ну, прыкладна, наверное, нешта такое, як у зоопарк пайсці. Вось такую жывёлінку знайсці, такую надзвычайную, такую экзатычную, вельмі дзікую, і паказаць. Бо Сабчак, ну, гэта было і бачна і ў інтэрв'ю з Пратасевічам. Сабчак ставіцца да Беларусі вось таким тыповым імперыялістычны, так это такі тыповы імперыялістычны погляд зверху ўніз. Вось такое стаўленне да правінцыі, да такія там вельмі странныя людзі жывуць, і вельмі там усё спецыфічна, і вось нават прапаганда там такая вось з гэтым Азаронкам. Тое, што Азаронак на гэта купіўся, ну, я не ведаю, шчыра кажучы, былі ў яго магчымасці, ці ён добраахвотна пайшоў на гэта інтэрв'ю, альбо па прынцыпу партыя сказала трэба, камсамол адказаў так, можа, і гэта так было. Не, ну, ён же ж, калі вот было інтэрв'ю у яе з Пратасевічам, падчас этого інтэрв'ю, дзе таксама чамусьці выскачыў і з'явіўся, то ён ж паабяцаў там, што яна яго спытала, дасі мне інтэрв'ю, і ён сказаў дам. Ну, так вот, як же ж, слово трымае. Я не выключаю, што гэта было ўсё абгаворана. Ну, з іншага боку, можа, Азаронку гэта і прыемна, што яго там паказалі. Можа быць. А з другога боку, мы ж разумеем, што просты чалавек, просты журналіст не можа прыехаць у Беларусь і сказаць: я хочу паразмаўляць з Романом Пратасевічам. Каб атрымалася размова са спадаром Пратасевічам, ну, напэўна, трэба узгадніць і шмат чаго узгадніць. Чаму яна гэта зараз выпусціла? Ну, просто зараз такі перыяд, калі тэма беларуская, яна трошки ў кантэксце выбараў актуалізавалася, ну, чаму ж гэта не запусціць? Вось таму яна гэта і напэўна запусціла. Ну, у яе аўдыторыя будзе смяяцца ўвесь гэты тыдзень з Азаронкай і казаць: ну, якое там дзікунства? Ну, мы там на фоне Беларусі яшчэ больш-менш выглядаем. У нас усё ж таки такіх-то Азаронкаў няма, хаця насамрэч у іх ёсць і Азаронкі, у іх ёсць і горшыя за Азаронка. Так што пакінем Азаронка і Сабчак разам і звернемся да Паўночнай Карэі. Гэта сапраўды больш цікава, там і асоба больш сур'ёзна. Усё ж такі, хто такі Азаронак і хто такая Сабчак. А ў выпадку Паўночнай Карэі да спадара Лукашэнкі звярнулася другая асоба ў дзяржаве, фактычна другая асоба ў дзяржаве. Так, тая пасада, якую займае сястра, малодшая сястра
Кім Чен Іна, гэта пасада ну не вельмі ўжо так сур'ёзна гучыць. Яна калі не памыляюся, яна у аддзеле ЦК па прапагандзе і агітацыі, кіраўніца аддзела прапаганды это самае партыі там працоўнай партыі КНДР. Я не памыляюся, яна нават у гэтым аддзеле намесніца кіраўніка, але яна твар вось гэтага паўночна-карэйскага рэжыма, і яна галоўная, яна прадстаўніца гэтай дынастыі. Яе заявы яны асабліва важныя. У прынцыпе, значэнне яе заяваў яна прыкладна такое ж, як значэнне заяваў самога Кіма. Паколькі Кім-то сам такія заявы не робіць, звычайна не робіць. А вось ягоная сястра, яна вельмі актыўная. І тыя заявы, якія яна робіць, яны вельмі жорсткія. Так што Лукашенко ў гэтым сэнсе яшчэ пашанцавала. Там звычайна зусім другая, іншая лексіка. Там звычайна абезьяны, сабакі і іншае. То бок Лукашенко там не абражалі, асабліва не абражалі. Паміж радкоў, канешне, тое, што там гучала, што гэта не адпавядае рэчаіснасці, што беларускаму боку, калі яны жадаюць супрацоўнічаць з намі, трэба працаваць прафесійна, казаць праўду. Ну, гэта, канешне, само па сябе гучыць ну вельмі гратэсна. Калі з Паўночнай Карэі Лукашенку павучаюць, што трэба казаць праўду, гэта, канешне, 100%. Вось. Што іх не задаволіла і чаму не задаволіла? Тут Лукашенко, мне падаецца, не разумее ўсё ж такі, што калі ты маеш адносіны вось такімі спецыфічнымі краінамі, як Паўночная Карэя, тут трэба глядзець і сачыць за кожным словам. Такія рэжымы асабліва нервова рэагуюць на розныя асаблівасці. Лукашенко парушыў правілы гульні 2 разы. Першае, калі было гэта інтэрв'ю Розенбергу, калі ён пачаў разважаць пра тое, што паўночных карэйцаў там не будзе, паколькі гэтыя абвастрэнні нікаму не патрэбныя, то бок пачаў размаўляць на тыя тэмы, якіх з пункту гледжання Паўночнай Карэі яго не тычацца. Пытанне прысутнасці паўночных карэйцаў на тэрыторыі Курскай вобласці – гэта пытанне адносінаў паміж Расіяй і Паўночнай Карэі. А вось Лукашенко ўзяў на сябе абавязак паразмаўляць на гэтую тэму, і тое, што там прагучала, яно прагучала ну не вельмі добра для паўночных карэйцаў. Другое, гэта тое, што ён зрабіў падчас вось гэтай сваёй нарады, калі ён пералічыў Паўночную Карэю сярод тых дзяржаваў, з якія жадаюць выбудоўваць з Беларусю стасункі на самым высокім узроўні і нават жадаюць правесці вось саміт кіраўнікоў дзяржаваў. І вось тут ён яшчэ раз парушыў правілы, бо ў карэйскім разуменні вырашаць, з кім праводзіш саміты, не нейкі Лукашенко такія рашэнні прымаюць. Гэта прымае рашэнне сам таварыш Кім. Это не тое, што таварыш Кім звяртаецца да каго-небудзь па супрацоўніцтва. Гэта да таварыша Кіма звяртаюцца. Вось таму і быў адпаведны адказ, і я думаю насамрэч, што у гэтым сітуацыі карэйская прапаганда мае рацыю. Давайте паглядзім на храналогію. Ці былі нейкія сур'ёзныя візіты з Паўночнай Карэі ў Беларусь? Гэтых візітаў не было. Быў візіт Рыжанкова туды. То бок той паўночна-карэйскі тэзіс пра тое, што Беларусь жадае сустрэчы Кіма і Лукашэнкі, а не наадварот, вось гэты тэзіс ён находзіць пэўнае пацвярджэнне. Ну вось таму яны і вырашылі адрэагаваць і адрэагавалі досыць жорстка. Ну зараз беларускі бок хутчэй за ўсё прамаўчыць. Цікава будзе, што зараз будуць рабіць з паўночна-карэйскай прапагандай, з Паўночнай Карэі тыя ж беларускія прапагандысты. І вось тут наступае важны момант для Азаронка якраз такі. Азаронак, ён жа належыць да вялікіх прыхільнікаў Паўночнай Карэі. Ён жа нават пісаў, што Паўночная Карэя у пэўным сэнсе магла б стаць прыкладам для Беларусі, то як Паўночная Карэя змагаецца з Захадам. І што ж цяпер? Цяпер пытанне. Вось гэтая Паўночная Карэя, якая вучыць жыццю Александра Лукашенко, які кажа Лукашенку, як трэба размаўляць з сур'ёзнымі краінамі. Яна ўсё яшчэ з'яўляецца прыкладам для Беларусі, альбо ўжо не з'яўляецца, пакінуў гэтае пытанне адкрытым.
Ну чакаем, каб ён у сваім стылі даў адказ сястры Кім Чен Ына что-нибудь у стылі такого закрой свой паганы рот там ну и вот и все. Ну як это нормально зараз нібыта для прапагандысцкага тэлебачання дзяржаўнага лукашэнкаўскага это ж там нормальны стыль. Дарэчы, калі мы уже тут закранули гэтую тэму трошку, мы ўжо колькі разоў казалі абмяркоўвалі чаму вось Лукашенко выступае там супраць там помнікаў такого вот в металле и камне, каб себе увасобіць. И читаю просто про тое, что оказывается прайшла прэзентацыя у нацыянальнай бібліятэцы кнігі з назвай «Наш прэзідэнт», напісанай былым памочнікам Лукашэнкі Александром Радьковым, Натальей Эйсмонт, она яшчэ і пісьменніца, оказывается, колькі талентаў, Владимиром Перцовым і Александром Карлюкевичем. Ну безумоўна зразумела чый там у іх там прэзідэнт на вокладцы і гэтак далей, что працэс все ж таки такой бранзавение пайшоў. Думаю, что так. Я думаю, что пэўныя рэчы Лукашенко падабаюцца. Ну я не думаю, можа ён не хоча і гэтых помнікаў, можа ён не хоча вуліц, можа гэта ў яго просто звязана з такімі непрыемнымі асацыяцыямі у тым сэнсе, што вуліцы і помнікі звычайна называюць імёнамі тых людзей, якія альбо ўжо сышлі, альбо хутка сойдуць. Ну такая традыцыя прынамсі яна была. Ну акрамя таго яшчэ ёсць савецкая традыцыя, бо ўсё ж таки ў савецкай позняй савецкай традыцыі, калі я не памыляюся, імёнамі жывых людзей вуліцы звычайна не называлі і помнікі жывым людзям таксама не ставілі. А Лукашенко ён жа вядома чалавек вельмі савецкі і ён гэтыя савецкія традыцыі добра ведае. То ёсць рэчы, которые конечно ему прыемныя. Вось такія кнігі яму прыемныя. Калі там пра яго вось так прыязна выказваюцца там розныя прапагандысты, знакамітасці іншыя, гэта яму падабаецца. Ну і не трэба забывацца, Лукашенко ўсё ж таки ў досыць паважным узросце ўжо знаходзіцца больш за 30 гадоў на чале Беларусі, кіруе краінай, і таму конечно у гэтым кантэксце і гэты культ ён абсалютна лагічны. А тыя людзі, якія гэта напісалі, гэта тыя людзі, якія разлічваюць на прыязнасць Лукашэнкі. І я думаю, што калі Наталья Эйсмонт удзельнічае, уж хто, а напэўна яна ведае, што Лукашэнку падабаецца, а што Лукашэнку не падабаецца. Я б сказаў бы так, не падабаліся б Лукашэнку такія кнігі, яны бы не выходзілі. Ну і на завяршэнне я разумею, што час у вас абмежаваны, ўсё ж таки не магу абысці сітуацыю перамір'я паміж Хамас і Ізраілем і перадачай вось гэтых трох закладніц, якія столькі часу былі дзесьці там у Хамаса, іх утрымлівалі в обмен на колькі там 90 баевікоў, якіх вызваліў у адказ Ізраіль. Ведаеце, тут два моманта. Першае, ну безумоўна, пытанне, як на ваш погляд, ці доўга працягнецца гэтае перамір'е, а другое, мяне ўразіла вельмі моцна відэо, як Хамас перадаваў гэтых трох ізраільцянак, трох жанчын закладніц, і што тварылася вакол гэтых машын. Вір просто нейкі вар'яцкі людзей са зброяй, людзей у масках, неча гарланяць, вочы вось такія. Што самае как бы дзіўнае, вот это вот Газа, якая ж ну там гуманітарная катастрофа, як нам расказваюць левакі па ўсёй Европе і ААН і ўсё астатняе. Ну что-то вот у этих вось з зялёнымі павязкамі і з аўтаматамі я не пабачыў, каб у іх былі твары, як у ахвяра Свенцыма. Упитанные такие мужички бегали, новенькие джипы, заправленные джипы, якія ездзяць, то есть бензіна ў іх хапае, усе ўзброеныя, зброю іх хапаюць, гуманітарная катастрофа. Я уже не кажу про вось эту реакцию вар'яцкую, двух жанчын яны выправляюць, вызваляюць і готовыя лінчаваць іх тут же ж на месцы. Я гляжу на реакцию вот как бы сусветнай ліберальнай прэсы. Что-то я там это видео не бачу. Зато и рассказывают, Хамас заявил про то, что они там вот там что-то там делают. Хамас подтвердил. Раз иллюстрация, фоточка, где там штосьці
на тэрыторыі Газы ўзрываецца, на тэрыторыі Ізраіля нічога не ўзрываецца, фотачак няма для ілюстрацыі. Вот пра што это сведчыць? Ну, гэта сапраўды цяжкая сітуацыя. Яна яшчэ раз паказвае, што Ізраіль не можа перамагчы ў прапагандысцкай вайне. У прапагандысцкай вайне ў Ізраіля няма шансаў па розным прычынам. Ну а што тычыцца астатняга, так я думаю, што калі і перамір'е будзе, яно будзе вельмі хісткім, пакуль мы маем гэтую фазу. Сапраўды прыйшлося Ізраілю пайсці на гэты крок, бо іншай магчымасці вызваліць тых закладнікаў жанчын, якія жывыя, няма. Таму Ізраіль пайшоў на гэта. Ну а тое, што за сваіх закладнікаў перадаюць куды большую колькасць палестынцаў, тым ліку і тэрарыстаў, у гэтым нічога надзвычайнага няма. Гэта ізраільская традыцыя. Тут гаворка ідзе пра кожнае жыццё, пра тое, як можна ўратаваць тых, каго яшчэ можна уратаваць. Канешне, там розныя аўтакраты, дыктатары ўспрымаюць такія абмены як слабасць. А я не бачу ў гэтым слабасці. Гэта якраз такі вось і маральнасць у гэтым заключаецца, што для таго, каб вярнуць сваіх, каб сваіх не бросіць, вось гэтая знакамітая расійская, можна пайсці сапраўды на вельмі непрыятныя крокі і на вельмі непрыемныя крокі на сур'ёзныя ахвяры. Што будзе, чаму гэта адбылося зараз? Ну таксама зразумела, гэта з ізраільскага боку двойны падарунак. Першы падарунак Джо Байдену, каб ён напрыканцы свайго прэзідэнцкага сроку з тэрміну мог абвесціць нешта такое прыемнае. Джо Байдену, я чалавеку, які падтрымліваў сапраўды Ізраіль на працягу ўсёй сваёй палітычнай кар'еры. Гэта з аднаго боку, но з другога боку гэта інвестыцыя у наступны прэзідэнцкі тэрмін Дональда Трампа, бо Трамп жадаў прыйсці ўжо стаць прэзідэнтам, выконваць свае абавязкі на вось гэтым такім прыемным фоне. Там быў відавочна пэўны ціск на Ізраіль, і на гэты ціск Ізраіль вымушаны, пад гэтым ціскам Ізраіль у рэшце-рэшт дамовіўся пра гэтае пагадненне. Да, мы вось такога пабачым яшчэ шмат. Гэтага лікавання, гэтых эмоцый. Ну, тыя хамасаўцы, яны ж выйшлі са сваіх падвалаў, тунэляў, дзе яны хаваліся. Таму для іх это ўвогуле шанец яшчэ раз паглядзець на гэты свет. А ў іх праблемаў і з харчаваннем, і з лекамі, і з іншымі у іх нікога ніколі не было. Праблемы будуць зараз у простых людзей у Газы, да якіх вярнуўся вось гэты Хамас. Но я не думаю, шчыра кажучы, што гэты мір, гэтае перамір'е будзе трывалым. Зараз будзе гэтая фаза вызвалення. Я спадзяюся, што ўсе ізраільскія закладнікі, жанчыны, закладніцы, што яны вернуцца. А што будзе пасля гэтага, гэта адкрытае пытанне. У Хамаса ёсць яшчэ закладнікі мужчыны, але магчыма, што гэтая другая фаза, перамовы, пра якую яшчэ павінны адбыцца, што да яе ўвогуле справа не дойдзе. Там сітуацыя вельмі такая хісткая, і новая фаза вайны можа пачацца ў любы момант. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Що ж таки, спадар Александр мусіць працаваць, а не толькі эфіры з намі ладзіць. Але ў любым выпадку нагадваю яшчэ раз, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Ну і безумоўна не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. Ставьте свае падабайкі, націскайте на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і жыве Беларусь. Жыве.